Остатки церкви XII века, найденные в Гродно на территории Нового замка, закопали. После изучения археологи решили законсервировать остатки стен, чтобы защитить их от разрушения. Какие артефакты достали из земли ученые и что им удалось узнать на данный момент в нашем сюжете. Нечаканую знаходку на тэрыторыі Новага замка у Гродні археологи называюць не інакш як сенсацыяй. Аб тым, што тут схаваны рэшткі старажытнай царквы аж 12 стагоддзя, стала вядома выпадкова. Зараз вядуцца вялікія работы па добраўпарадкаванні тэрыторыі і замене камунікацый. Пад старой трубой водаправода і знайшлі старажытнае мураванне з плінфы. Магчыма, это пачатковая Воскресенская церква, которая была збурана, например, час нападов крыжаков, которые начались с конца 13 стагоддзя. А позднее была іншая некая Воскресенская церква, где тут побудована, и которая была снесена уже у початку 17 стагоддзя. Навукоўцы, якія сачылі за ходам добраўпарадкавання на тэрыторыі гістарычнага аб'екта, вырашылі пашырыць плошчу шурфа, каб лепш вывучыць нечаканую знаходку. Дзякуючы гэтаму археолагі змаглі ацаніць культурныя пласты глебы, дастаць для далейшага вывучэння артефакты, напрыклад, галаснікі і плінфу, а таксама вызначыць форму і памер старажытнага будынка. Менавіта гэтыя дадзеныя і даюць падставу меркаваць, што знаходка падобна да знакамітай каложы. Мы взяли план Каложской церкви и, дякуючи сучасним технологіям, наклали на топографічну карту, на той об'єкт, який ми знайшли. І, власне кажучи, гэтаму ми знайшли кут гэтага фундамента, який дозволяє нам плюс-мінус уже орієнтуватися, де остатні частки гэтага храма знаходяться і плюс-мінус його розміри. Даследчыкі падкрэсліваюць, такая знаходка чыстая выпадковасць. Дэтальнае даследаванне гэтага аб'екта зараз не прадбачыцца. Пакінуць так да лепшых часоў таксама немагчыма. Цэгла, якая столькі стагоддзяў праляжала ў зямлі, стала крохкай і можа лёгка разбурыцца. Таму сенсацыйную знаходку пакуль закапалі. По инструкциях, калі знаходишь такі фрагмент, то вот разведка, и далее его альбо треба раскрывать полностью, а полностью его раскрывать у нас и не отрымается, потому что полова хіба этого храма находится под былым архивом, вот этим флигелем, который побач с нами. И это наогул вельми великие працы, и каштуюць яны, и час займаюць, но у нас это ўсё не было запланавана. Старажытная царква зноў схавана пад зямлёй. Як кажуць навукоўцы, знаходзіцца на захоўванні. Але цяпер пазначаная на плане пабудова ўжо чакае сваёй даты Х. Магчыма, калісьці археолагі вернуцца сюды, каб вывучыць гэтую старонку гродзенскай гісторыі цалкам. Ольга Малігон, Уладзіслаў Хаткевіч, тэлерадыёкампанія Гродна.